Добры вечар, гэта «Пік свабоды», мяне завуць Дзмітрый Гурневіч. Напярэдадні так званых выбараў у Беларусі, а таксама напярэдадні інагурацыі ў ЗША новага прэзідэнта мы запрасілі ў нашу студыю чалавека, які ў Беларусі быў дэпутатам Вярхоўнага Савета, удзельнічаў у абвяшчэнні незалежнасці Беларусі, а зараз жыве ў Амерыцы, ведае гэтую краіну. Таму сёння з маім госцем мы паговорым і пра Беларусь, і пра Злучаныя Штаты, але далёка не толькі. Сёння мой госць — былы дэпутат Вярхоўнага Савета Беларусі Юрый Беленькі, а таксама эканаміст, сябра руху «Вольная Беларусь». Вітаю, спадар Юры. Вітаю, вітаю спадарства. Я нагадваю таксама нашым гледачам, слухачам, там, дзе вы ёсць, што гэта жывая трансляцыя. У чаце, які вы зараз можете бачыць, здаецца, з правага боку на вашых экранах, вы можете пісаць пытанні. Я пастараюся іх задаць. Я адразу скажу, што гэтыя пытанні я таксама збіраў праз Twitter або X платформу. Іх даволі шмат, таму сёння мы паспрабуем як-то ўсё гэта сумясціць. Ну, калі часу не хопіць, то іншым разам. Сёння мы працуем з спадаром Юрыем роўна гадзіну, і каб не губляць час, спадар Юрый, першае пытанне. Вы ў Беларусі былі ад заснавання Беларускага народнага фронту ў палітыцы, багаты палітычны досвед у вас. Пачыналі вы, калі Беларусь яшчэ была свабодная, і пазней у 96 годзе адбыўся паварот. У Беларусі усталявалася дыктатура, адбыўся канстытуцыйны пераварот, але тым не менш вы як палітык і ваша партыя, Кансерватыўна-хрысціянская партыя БНФ, магла дзейнічаць або легальна, або паўлегальна. Як вы думаеце, ці сёння ў Беларусі увогуле магчыма хоць нейкая дзейнасць людзей, якія б хацелі штосьці рабіць, нейкі актывізм, ну, я не кажу, не ведаю, палітычная дзейнасць, але ў всякім разе тое, што мы называем беларускім рухам, беларускай справай? Ну, трэба ўзгадаць, што 1988 год, калі быў створаны Беларускі народны фронт, гэта была савецкая сістэма, савецкая дыктатура, і не было ніякіх палітычных партый, не было незалежнай Беларусі. Гісторыя дала такую магчымасць нам дзейнічаць. Я тады увайшоў у склад Талакішча, дарэчы, не было Народнага фронту. Мы дзейнічалі, мы выпускалі сам выдат, мы размаўлялі з людзьмі, мы прынамсі рыхтавалі стварэнне Беларускага народнага фронта, бо было абсалютнае разуменне таго, што без арганізацыі, без яднання людзей такой сілы здабыць незалежнасць будзе немагчыма. А для нас это была галоўная мэта. Мы паміж сабой это гаварылі, мы ставілі гэтую мэту, але сітуацыя была такая, што агучыць публічна тады гэта, ну, выклікаць на сябе просто шквал вагню і рэпрэсій. Но тым не менш, калі я памятаю, у 1989 годзе Зянон Пазняк публічна заявіў, што Савецкі Саюз разваліцца і Беларусь будзе незалежнай дзяржавай, ну, такая рэакцыя была. Не толькі з боку камуністаў, «Политического собеседника», калі вы памятаеце, такое выданне было, ну, кшталту сённяшніх прапагандыстаў, але і на многіх калег наших, которые казалі: «Ну, народ яшчэ не саспеў, яшчэ не час, вось навошта такое было казаць?» Тым не менш, калі не казаць гэта, то як людзі да гэтай ідэі дойдуць, як яны пачнуць прымаць яе як хорошую ідэю, іхнюю ідэю? Таму насуперак стэрэатыпам, насуперак той сітуацыі, якая была ў краіне, мы гэтую ідэю неслі. Прынамсі, ну, і рэакцыя КДБ, конечно, была. Я памятаю, на паседжанні Талакі тады, ну, адносная такая свабода з'явілася, час перабудовы, калі вы памятаеце, гарбачоўскай. Прыходзіў такі Дмітрыеў, ён, ну, кгбіст, не буду уже так дакладна казаць, но он казаў так: «Марксізм, ленінізм за тое, каб все нацыі заліліся, вы выступаеце за адраджэнне беларускай нацыі, Беларусі, значит, вы супраць марксізма, ленінізма, значит, вас трэба вот так вот». Рабіў такі жест. Ну, ён прыходзіў не адзін, з ім былі такія людзі з такі адпаведна целаскладу. Ну, я так вот так хуценька пераказваю, что была сітуацыя, узніклі пэўныя магчымасці рабіць незалежную справу, і мы рабілі. Сёння сітуацыя як бы крутанулася назад. Сёння Расія руками Лукашэнкі вынішчае Беларусь як ну, як незалежную дзяржаву, саму структуру, саму сістэму і, самае галоўнае, беларусаў як уласна беларусаў, як ідэнтычны народ і ідэнтычнасць і мову, культуру, все это неаднаразова казалася. І яны не хаваюць гэта, што для іх это ёсць стратэгічная мэта. Яны гэта ўсё робяць. Гэта ж не значыць, што мы павінны скласці вот ручки і змірыцца з воляй лёсу. Першае, я бы рэкамендаваў на сённяшні дзень, то есть сённяшні ёсць канкрэтныя рэаліі, не подставляться на любые провокации, не идти на эти выборы, дзе, ведаючы вас, могуць просто схапіць, а потым прыпісаць вам, што вы там рабілі нейкія дзеянні. Але работа павінна быць такая. Па-першае, ні ў якім разе не адсекаць самога сябе ад крыніц інфармацыі, быць у курсе. Конечно, меры бяспекі павінны быць, але вы павінны быць у курсе таго, што адбываецца. Вы павінны слухаць незалежніцкія СМИ, ресурсы. У першую чаргу, конечно, это Зянона Пазняка і тых людзей, якія з ім, бо гэты чалавек і всем сваім жыццём, і структуры, якія з ім, засведчылі сваю адданасць Беларусі і свой патэнцыял велізарны палітычны дзеля гэтай мэты. Другое, акуратная павінна быць праца з людзьмі дзеля таго, каб беларуская ідэя яна не памірала. Тлумачыць, у чым перавага беларускай нацыянальнай ідэі, у чым перавага існавання незалежнай Беларусі у параўнанні з тым, калі Беларусь была калоніяй, як, ну, скажем, Татарстан там ці Чечня, ці іншыя суб'екты Расійскай Федэрацыі. Многім здаецца, што это на паверхні, это все зразумела, але гэта далёка не так. Простыя рэчы часам людзям просто трэба тлумачыць і паўтараць. Мой палітычны досвед гаворыць, што часам вот, на пачатку, 90-х годах, мы рабілі такую памылку, что лічылі, что люди все разумеюць, бо это же на паверхні, это же так ясно, просто. Оказывается, не трэба просто рэчы людзям, ну, тлумачыць і гаварыць. Вот это самое мінімальнае у сённяшняй сітуацыі, што бы я прапанаваў людзям, бо наступіць момант, калі ваша энергія спатрэбіцца зноў для того, каб аб'яднацца ў ту арганізацыю, якая, а она павінна быць, узнікне як Народны фронт, якая здзейсніць перамены ў Беларусі. І самое галоўнае, вот у чым я могу параўнаць конец 80-х і сённяшні стан: многія людзі ў Беларусі ў канцы 80-х, ну, у силу вот этой вот шматгадовай прапаганды савецкай, лічылі, што яны нічога не могуць зрабіць, робяць іншыя людзі. І нават калі выбары першыя былі прэзідэнцкія, многія людзі казалі: вот зачем за Лукашенко, хай ён прыйдзе, ім пакажа кому ім, это уже асобнае пытанне. Но самое галоўнае, каб сённяшняя беларус, асабліва маладое пакаленне, разумела, что ад яго, ад тебе, ад конкретного человека залежыць лёс Беларусі, ад твоих Спадар Юрый, дзеянняў. Так, і дзякую, вы зрабілі такі доўгі праграмны уступ, а ўсё ж такі шмат пытанняў, і таму я часам буду вас перабіваць, на жаль. І першае ласка. пытанне, которое з чату якраз, яно ў працяг гэтай тэмы: а ці магчыма беларусам здабыць гэтую незалежнасць пры наяўнасці пад бокам імперыялістычнай Расіі? Ну, конечно, ну, все ж мы разумеем, что империи рано ці позна разваливаются. Іншая справа, у якім стане будзе Беларусь на гэты момант. Таму вот мой такі доўгі уступ і тычыўся таму, каб захаваць беларускія сілы, беларускую ідэю, і каб беларуская нацыянальная ідэя яна авалодала большасцю, можа, она уже авалодала, я, можа, знаете, так, это большасцю нашага насельніцтва. Вот это самое галоўнае цяпер у гэтай сітуацыі. Без гэтага, ну, а то, что Россия под боком, спадарства, ну, давайте ж глядзець, якія тэндэнцыі ідуць. Прынамсі, маё цвёрдае перакананне, З улікам таго, што зараз адбываецца у Расіі, ва Украіне, в Амерыцы, што заходні свет, ну, у першую чаргу Амерыка, калі б мелі вот дэмакратычнай краіны палітычную волю, пытанне б вельмі радыкальна было б вырашана з Расіяй і, ну, адпаведна, з вайной ва Украіне. На жаль, ну, па пэўных прычынах этой палітычнай волі няма. Па якіх прычынах? Ну, па-першае, што Амерыка таксама ж неаднародная. Вот это вот супрацьстаянне левых, ну, так бы мовіць, лібералаў і кансерватараў у Амерыцы, яно даволі моцнае. Дарэчы, я думаю, вот вы ў Польшчы это назіралі, можа быць, толькі там, ну, свая спецыфіка, але якраз вот наяўнасць вот такого супрацьстаяння і, конечно, тут же завязаны многія прыватныя інтарэсы, інтарэсы пэўных карпорацый, завязаны інтарэсы многіх карпорацый на Кітай, што вядомыя рэчы. Тут это целая такая сістэма. Але вот уявіць бы сабе, что вот эта вот магутная дзяржава с таким патэнцыялам, як Амерыка, вот захацела бы сёння, я так гіпатэтычна кажу, вырашыць пытанне з Расіяй, Украінай і Беларусю. Это было бы сапраўды вырашана не за 24 гадзіны, як Дональд Трамп казаў, але дастаткова хутка. То есть потенциал Америки и потенциал России не сопоставимы. Инструментарий у Америки просто велізарны. Ну что ж, поживем, побачым. Ну, менавіта тут це было чарговае пытанне, адно, здаецца, з Твиттера або платформы X. Выходзіць, што рэспубліканцы і дэмакраты спісалі Беларусі Украіну. Я зараз цытую з памяці гэтае пытанне. Не так. Я размаўляў у Амерыцы з адным былым дыпламатам, вельмі прыхільным да Беларусі. Ён сказаў так: на жаль, то есть, прычым это не залежыць ад дэмакратаў і рэспубліканцаў, на жаль, у Дзярждэпе Злучаных Штатаў Амерыкі рэальная сітуацыя такая: там чыноўнікі працуюць. Ну, конечно, яны там, хтосьці прыхільнік адной палітычнай сілы, хтосьці другой, хтосьці, можа быть, трэцяй, але по факту ёсць недзе 50%, по яго ацэнцы, чыноўнікаў Дзярждэпа, якія лічаць, што все, што на ўсход от Берлина, я не оговорился, менавіта на ўсход от Берлина, это хай там хоть яны задушатся, выбачайце, вот нас это не цікавіць. Вот, на жаль, гэта вот такая ситуация есть. Я кажу про гіпатэтычнасць, что калі б вот палітычныя эліты Америки, якія вот пасля інаугурацыі, скажем, завалодаюць вельмі вялікай долей улады Амерыцы. Ну, як мы разумеем, это Америка, это не Беларусь, дзе там дыктатура і прэзідэнцкая так званая улада, это фактычна дыктатура, всім кіруе. Тут сапраўдны падзел уладу, тым не менш. Мы разумеем моц і паўнамоцтвы прэзідэнцкай улады і той палітычнай сілы, якая, дарэчы, і мае большасць у кангрэсе. Таму калі б вот эта вот воля раптам бы вылилася ў накірунку вырашэння пытання вот этих, про якія я сказаў, яны бы былі вырашаны. Та, Это, дарэчы, ну, моя оценка. Это адно з пытанняў таксама ў твиттары было: а ці ёсць у вас персанальна і у вашага руху ці, шырэй, вашай партыі нейкія кантакты сёння ў Амерыцы ўвогуле з дыпламатамі ці з палітыкамі? Вы ўзгадалі пра нейкую адну з размоваў. Кантакты ёсць. Па праўдзе сказаць, Беларусь не ёсць такім прыярытэтам для амерыканскага эстеблішмента, каб ну, сапраўды працаваць з тымі людзьмі, якія ну і засведчылі сваю палітычную пазіцыю і прыхільнасць дэмакратыі, прыхільнасць каштоўнасцям заходнім, ну, каб супольна працаваць. І зноў таки я уже сказаў про это погляды, якія існуюць у Дзярждэпе. Ну, давайте так уявім, что 50% там вот маюць такую пазіцыю, не вельмі прыхільную, і наверсе. Прэзідэнцка-парламенцкая большасць — это та, якая мае такую ж пазіцыю. Конечно, это контакты абмежаваныя будуць і не вельмі добра. Калі вот это вот 50-50 пахіснецца ў наш бок, я думаю, контакты пашырацца і зусім іншая будзе супраца. Пасля прыходу Прынамсі, Дональда мы это Трампа назіралі. нешта зменіцца, на вашу думку? Ну, безумоўна, зменіцца. Іншая справа. У які бок? А вот тут бы я хотел вам сказать, что можно измениться по-разному. Адзінае, вот я вот хочу сказать, как для тых людей, которые так, может быть, разгубились, бо падчас выбарчай кампаніі вельмі такая магутная шла кампанія СМИ супраць Трампа, бо, ну, процентов 80 тых же американских СМИ это, ну, прыхільнікі іншага палітычнага лагеру. І так стваралася такое ўражанне, што там, ну, Трамп такі несур'ёзны чалавек і ён, ну, там нейкія глупства будзе рабіць. При этом як бы забывалася, што Трамп жа быў 4 гады прэзідэнтам і прынамсі много станоўчых рэчаў зрабіў. Ну, это як бы заціралася. Таму прынамсі не забываем, шаноўнае спадарства, я такую параллель бы провел. Я сам вот працаваў начальника финансового отдела завода и знаю, что такое вот, ну, вот эта микроэкономика, так, вот, что такое вот такі организм завод. Я вельмі паважаю людзей таких, якія працуюць у бізнесе і разумеюць эту сістэму дачынення і што гэта такое. Потому что мне приходилось стыкаться наадварот с людьми, которые далекие от подобного рода деятельности, и, ну, не уяўляю, что такое приходить в 7 раніцы на працу и сыходзіць у 8-9 гадзін вечара. Так, и это месяцами такое вот, да, каб выжить, ну, вот. Трамп это человек, які ведае, что такое реальная экономика, и он ведае, чым жыве рэальны сектор эканомікі, і ён у тым ліку і валодае пытаннем міжнародных стасункаў у макраэканоміцы. Тут зноў-такі кажу, цікава, ў які бок гэта пойдзе. Вот тут такая хісткая невызначанасць, я бы так сказал. Ну, у гэтым кантэксце як вы ацэньваеце заявы і што яны ўвогуле значаць там пра Канаду як 51 штат ці пра Грэнландыю, бо яны у Еўропе не до конца зразумела, ці гэта жарт быў, ці гэта ўсур'ёз? Ну, послухайся, ну вот многие серьезные политики часам закинут что-нибудь, тему. Ну, эта тема пачынае жыць, і пачынаюць абмяркоўваць так, закидывают что-нибудь такое фантастычнае, а потом с этого фантастычнага, ну, 50% может быть и ажыццёўлена. Так? Прынамсі, увага, ну, хто гаварыў про Гренландию? Кому эта Гренландия была патрэбна? Акрамя там, может быть, вучням, якія вывучаюць геаграфію ў школе. А теперь раскрывается, что, оказывается, у Гренландии там велізарныя залежы редкоземельных выкапняў, якія тут патрэбны, што Гренландыя мае стратэгічнае, геастратэгічнае значэнне, у тым ліку у супрацьстаянні заходняга света з Расіяй і Китаем. І ведаеце, з гэтага ўсяго можа ўзнікнуць нейкая новая канфігурацыя. Это же не значит, что реально Трамп завтра захопіць і выкупіць Гренландыю. Але пэўныя захады могуць быць зроблены і зроблены ў станоўчым накірунку. У любом выпадку для Беларусі кепска, калі ўзмацняецца Расія, і добра, калі ўзмацняецца Амерыка. Таму калі геастратэгічная тэрыторыя Гренландыі будзе пад кантролем Амерыкі, а не Китая і Расіі, гэта добра Беларусі. Вот я Так бы у гэтай краіне ёсць база НАТО, амерыканская база. Што яшчэ можа быць лепш? Паслухайце, а здабыча, скажем, каштоўных выкапняў і сістэма супрацьпаветранай абароны такая, якая бы прыкрывала бы. Мы ж не дарэчы, мы ж не ведаем, што мы часам так мяркуем пра сістэму той же проціракетнай. Там якраз амерыканская сістэма стаіць. Так. Мы мяркуем, знаете, так ускосна. Но спецыялісты, калі пагаворыш, яны некаторыя такія нюансы расказваюць, пра якія мы нават і не здагадваемся. Трамп — это чалавек, які быў прэзідэнтам і які мае кантакты зараз і з вайскоўцамі, і з аналітыкамі, са спецыялістамі спецслужбаў. І ёсць, напэўна, у іх прапановы, есть перасцярогі. Ну і не все ж трэба агучваць, наадварот, слухаць. Я калі часам гляджу украінскія каналы, у тым ліку якія працуюць і тут з Амерыкі, мне хочется, ну вот, сказать: «Даражэнькія, спыніцеся, навошта вы рассказываете, якія слабасці ў украінскай арміі, як прымяняецца тое ці сёе узбраенне, характарыстыкі». Вы выдаеце ворагу такую інфармацыю, каб здабыць якую, трэба было б правесці велізарную працу і мець агентурную сетку і яшчэ іншыя сродкі разведкі, а вы самі это все рассказываете. Ну, это так, да слова. Таму я просто хочу сказать, что давайте оценивать то, что говорит Трамп, не так, что вот ён взял и рассказал все, что ён мяркуе зрабіць, якія ёсць небяспекі для Амерыкі, ці якія ёсць планы. Вот это будет самый правильный падыход. Спадар Юрый, яшчэ вот пытанне таксама з твиттера было, з платформы X, я буду паўтараць. Што можа спыніць паглынанне Расіі і Беларусі, апроч трэцяй сусветнай вайны? Ну, тут вельмі все просто. Я, может быть, не раскрыў у першай сваёй частцы вот это. На сённяшні дзень патэнцыял России и Америки, я не кажу уже Европы, несупоставимы. Магчымасці России и Америки несупоставимы. Калі Америка проявит волю, то Россия тихенько, спокойненько забярэ свои войски з Украины, выплатит репарации и выйдет з Беларусі, бо інакш Америка можа такую ёй учыніць такое жыццё, што ім жыццё у Паўночнай Карэі раем здасца. Іншая справа, што ёсць жа яшчэ Германія. Вот пару дзён назад польскі палітык Пётр Кульпа, напэўна, вы ведаеце, ён вельмі любіць нават некаторыя эпатажныя такія матэрыялы рабіць з украінцамі. Ён зрабіў такі матэрыял з такой назвай, можна сказаць, эпатажнай. Па-расейску это гучыць так, хто захоча на Ютубе знайсці: «Германия заказала России войну в Украине». Ну, это, напэўна, перабольшванне, это загаловак, каб прыцягнуць увагу, але то, что Германия на працягу всех этих гадоў супольна з Россией праводзіла палітыку по ліквідацыі Беларусі, Украины, Молдовы, уключение их у склад России, это не секрет для мяне з той простой нагоды, что у 2000 годзе падчас візіта у Германию нашей вот аб'яднанай, так бы, апозіцыі, это нам было заявлено у Бундестагу і Міністэрстве замежных спраў Германии открыто и демонстративно, что мы реинтегровали ГДР, вы павінны реинтегроваться у склад Российской Федерации, якая далёка просунулася на шляху дэмакратыі. Эта палітыка праводзілася. А зараз зараз вот, калі праводзіцца? Выбачайце? А зараз нямецкая палітыка адносна Беларусі? Ці шырэй, магчыма, нават нейкая еўрапейская, ну, хутчэй заходнееўрапейская, Францыя. Это таксама адно з пытанняў. Ну, это уже пытанне, можно долго говорить, потому что тут могут быть и этапы пэўныя, скажем, 90-е, 2000-е. Не, я пра сёння кажу толькі. 10-е, і пэўныя, значит, ну, скажем, вар'іраванні, але стратэгічна гэта было вельмі канкрэтна вызначана. Больш таго, я тады ў 2000 годзе меў гутарку тэт-а-тэт са спадаром Гансам Георгам Вікам, і ён мне дакладна сказаў, што пытанне Прусіі яшчэ будзе вырашацца. Я памятаю, тады у меня пытанне ўзнікла: а як жа хельсінскія пагадненні? А потым, да, потым это все загучала. Спачатку Лукашенко заявіў, што хельсінскія пагадненні новыя павінны быць, ніхто тады не ўспрымаў сур'ёзна. Потым Макей ужо, а потым пачаліся падзеі з анексіяй Крыма і гэтак далей. То есть, каб было разуменне, што Германія мае свае Мэты не толькі у забеспячэнні сябе расійскімі таннымі энерганосьбітамі, але яшчэ вот такія вот мэты. Бо спадар Вік — это не просто человек, это человек, который узначаліў БНД, спецслужбу Федеративной Республики Германии. Это человек, такие речи просто так казаць не стал бы. Я хочу просто таксама засведчыць для нашых гледачоў на Ютубе, што я бачу пытанні ўсе ў чаце, я паспрабую іх задаць, магчыма, у другой палове, бо у нас яшчэ ёсць просто па нашым плане трошкі некалькі пытанняў, а пазней мы перайдзем больш актыўна да іншых. Спадар Юрый, прабачце, я вас перабіў, вы можете дакончыць думку. Не, Так. добра. Тады давайте пойдзем далей, бо вельмі шмат пытанняў яшчэ. Пытанне: все-таки вы згадалі пра тое, што вы працавалі загадчыкам фінансавага аддзелу, вы працавалі на заводзе «Амкадор», здаецца, калі не памыляюся, вы эканаміст. Я начальником финансового отдела завода «Ударник» концерна «Амкадор». 9 годов працаваў с 1986 по 1995 год. Ну, вось вы ведаеце беларускую эканоміку вельмі добра. Зрэшты, вы эмігравалі некалькі гадоў таму, як і большасць беларусаў, тых, которые выехалі за апошнія гады. Скажыце, калі ласка, як вы сёння ацэньваеце сітуацыю эканамічную ў Беларусі? Натуральна, з тых лічбаў, которые вы бачыце, агульнадаступных, таму што Белстат рапартуе пра неверагодныя поспехі. Сёння Лукашэнка выступаў, таксама казаў, што і прагнозы неверагодныя. Ну, ведаеце, любы эканаміст скажа, такія прыклады банальныя. Валавы унутраны прадукт можна як палічыць? Адзін чалавек выкапаў яму, другі закапаў. Значит, все это вошло в валавы унутраны прадукт, а на выходе нуль. Вось. Таму это такія, знаете, гульні і такія штучки можна рабіць, можна паказваць што заўгодна. Гаворка у сучаснай эканоміцы, да не толькі ў сучаснай, ідзе пра тое, якія тэхналогіі сёння ёсць, якія ёсць тэндэнцыі, якая якасць працоўнай сілы, якая, ну, скажем так, стратегия, грашова-фінансавая палітыка. То есть это вот набор, ну, як бы банальныя такія рэчы, все пералічваю, але давайте, может быть, вот я тут якраз у Амерыцы жыву. Амерыка калісьці была дзікім краем, і сёння это перадавая дзяржава свету. А як так сталася? Людзі вот задумваюцца ці не? Вот, чаму раптам вот, краіна мігрантаў? Вот, ведаеце, апошнім часам гэтае пытанне падымаюцца часцей і часцей, агучваецца. А Амерыку багатай зрабіла пратэстанцкая этыка працы. Это, прынамсі, эканамічная катэгорыя. Людзі, якія эмігравалі ў Амерыку, это значная частка пратэстантаў, якія, ну, працавалі як для Бога. Чалавек, які стварае эканоміку, вот это ёсць аснова. Калі ў Расіі у мазгах у працаўнікоў у першую чаргу, як забраць Басфор і Дарданелы, а не як уладкаваць сваю гаспадарку ці як мінімум пакасіць быльнёг каля хаты, такая нацыя не будзе мець перспектывы і добрай эканомікі. У Беларусі якраз беларусы у параўнанні з расейцамі, тут вельмі вялікая розніца. Гэта людзі, якія не былі адсечаны вот ад сваёй спрадвечнай вот такой працавітасці і свайго такого менталітэта стваральнага, такого забеспячэння сям'і, свайго дабрабыту, ну, інакш кажучы, ну, нармальнай еўрапейскага погляду у гэтай сферы. Таму пры атрыманні паўнацэннай незалежнасці беларусы, это няма сумненняў для меня, беларусы даволі хутка наладзяць сваю гаспадарку. І забяспечыць даволі добра эканамічны стан для дзяржавы і свайго ўласнага дабрабыту. Это я кажу як бы банальныя рэчы, але іх трэба паўтараць. Таму што прапаганда можа гаварыць што заўгодна. В канцы 90-х, 80-х, выбачайце, яны казалі, што незалежная Беларусь не можа існаваць, таму што няма нафты. Хотя мы же говорили, Япония таксама нічога не мае, але это адна з перадавых эканомік свету. Але это не гучэла. Гучэла прапаганда, і она, дарэчы, знаходзілася водгук. І простыя вот такія прыклады з Японіяй, ну, часам яе разбівалі, эту прапаганду. Спадар Юры, давайте пра санкцыі одну хвілінку пагаворым. На вашу думку, ці ёсць санкцыі карысныя у дачыненні да Беларусі і ці ёсць шкодныя? Ну, карысна маецца на увазе пад нейкім ціскам, я так разумею, это пытанне з твиттера, каб прымусіць рэжым да нейкіх дзеянняў. Ну, конечно, шкодныя. Я Усе шкодныя, вы маеце на увазе? Ну, тут это відавочна, тут нават я з другого боку вам скажу. Конец 80-х, пачатак 90-х. Мы потым 91 год абвяшчаем незалежнасць. У Беларусі не было ніводнага абменнага пункта па валюце. Калі я адпраўляў свайго дырэктара ў камандзіроўку за межы, я пералічваў савецкія рублі ў Маскву, і потым эта працэдура займала недзе 2 тыдні, ехаў сам туды, атрымліваў у банку гэтыя ну, там даляры ці маркі тады ці іншая там валюта, прывозіў, і пасля этого, значит, мой дырэктар ехаў у камандзіроўку. У Беларусі не было ніводнай знешняй гандлёвай фірмы. Все было так зроблена, каб адсячы вот этой рэспублікі ад знешніх кантактаў, все завязаць на так званы цэнтр. І мы, калі вот прыйшлі только ў Верховны Совет, наша у тым ліку дзейнасць была скіравана на тое, каб максімальна забяспечыць БССР тады незалежнасцю эканамічнай. Мы адразу поставили пытанне аб сваёй нацыянальнай валюце, хотя это, ну, я памятаю, пасля майго выступа такога у 90-м годзе мне сустрэў на прыступках Верховного Совета эканаміст Злотнікаў і сказал: «Ну як да, нават ён, это человек, который экономист, кандидат наук экономических, сказал: ну а як же, как это Беларусь будет иметь свою национальную валюту?» Стереотипы были. Но тем не менее, все было, мы крок за кроком рабілі, как Беларусь у той сістэме, знаходзішся ў Советском Союзе, паступова набывала все больше и больше суверенитету. Что значит сегодня санкции? Это значит, все больше и больше отсекается Беларусь от заходніх краінаў і все больше и больше привязывается до России. Гэта нам трэба. Вы уявіце сабе, что, ну, вот этот момант наступіць, калі сапраўды Беларусь аднаўляе сваю незалежнасць. А мы маем 80 з гакам працэнтаў прывязкі в эканамічным плане да Расійскай Федэрацыі. Якія рычагі, уявіце сабе, якія рычагі мае Расійская Федэрацыя на тое, каб уплываць на эканоміку, адпаведную палітыку? Вот вы узгадалі, да, я працаваў на заводзе «Ударнік». Калі на пачатку кожнага года Расійская Федэрацыя не выдзяляла бюджэтнае фінансаванне для розных суб'ектаў гаспадарання, якія куплялі у нас тэхніку, наш завод стаяў. І у мозгах наших людзей, люди ходили паміж сабой, абмяркоўвалі, як там з бюджэтам, з бюджэтным фінансаваннем у Расійскай Федэрацыі, бо ад гэтага залежала іхняя канкрэтная зарплата і дабрабыт. То есть я это ведаю не абстрактна, я это ведаю конкретно, что значит привязка эканамічным плане до Российской Федерации. На те люди, которые далёкие были до любові до России, і яны в этой конкретной ситуации, ну, скажем так, ну, хварэлі за тое, каб у России хутчэй было открыто, завершено было бюджетное планаванне і было открыто бюджетное фінансаванне. Я зараз задам пытанне таксама з платформы X. Я не ўпэўнены ў фактах, магчыма, вы паправіце. На пачатку 90-х Міжнародны банк, здаецца, прыняў праграму развіцця прамысловасці Беларусі на 33 мільярда даляраў. Лукашэнка разарваў усе пагадненні адразу, калі стаў прэзідэнтам. Што ды паспеў? паспелі зрабіць, якія былі планы, як выглядала Беларусь сёння, калі б праграму выканалі? Сапраўды такое было? Ну, па-першае, я, может быть, адразу прывяду маленькі прыклад. Я быў дэпутатам не толькі Верховнай, але і гарадскога Менскага савету. У нас абмяркоўвалася пытанне стварэння тэхнапарку ў Менску. На 20 тысяч працуючых павінна было пабудаваны заводы на пустыры з сучаснай тэхналогіяй, сучаснымі тэхналогіямі, плюс вся сацыяльная інфраструктура, это дзіцячыя школы, садкі, паліклінікі. І Расія, маючы сваіх людзей, увесь час, я бы так сказал, торпедовала реализацию этого велізарнага проекта. А калі прыйшоў Лукашенко до ўлады, ён адкрыта заявіў, што у першыя ж дні, калі ён прыйшоў до улады, ён гэты праект закрыў. Інакш кажучы, Расія все рабіла для того, каб адсячы Беларусь ад захаду. Больш таго, вот я вот размаўляў з высокапастаўленым чыгуначнікам беларускім, і я задаў пытанне: ну, быў жа праект пабудовы з Варшавы да Менска трэцяй калеіны чыгуначнай дарогі з еўрапейскага памеру. Чаму гэта не рэалізавалася? Ён сказаў мне проста: была супраць Расійская Федэрацыя з той умовай, што гэта пашкодзіць бяспецы Расійскай Федэрацыі. То есть вы разумееце ўзровень, па-першае, залежнасці лукашэнкаўскай улады ад Расіі, а па-другое, як Расія мэтанакіравана ўсё робіць, каб Беларусь не вырвалася з яе абдымкаў і сапраўды не стала весці самастойную эканамічную палітыку. А тут гэтыя санкцыі адсекаюць ад захаду і упихивают Беларусь в Российскую Федерацию. Это, ну, для мяне, як чалавека, эканаміста, практыка, і які вот перажываў гэта все, это, ну, назвать дурнотой это можно было. Но я думаю, что это не дурнота, это сведомая реализация политики вот, инкорпорации Беларуси в склад Российской Федерации. Чаму это агучваюць люди, которые называют себя часам оппозицией? Ну, частка з іх просто не разумее, а частка это, ну, невялікая, которая асабліва не высоўваецца, сведама это робіць на карысць России. Ці толькі, дарэчы, Расею? Тут чарговае пытанне, яно датычыць якраз Амерыкі. Сёння гадавіна прыезду у Беларусь былога прэзідэнта ЗША тагачаснага Біла Клінтона, 94 год. І вот чалавек цікавіцца: ці нясе адказнасць ЗША і канкрэтная адміністрацыя Клінтона за тую хаду падзей у нашай краіне, рэгіёне, якую мы сёння маем? Не разбройванне Расійскай Федэрацыі, але перадача ядзернай зброі ад РБ, Украіны, Казахстану Расеі, таксама прыход да ўлады тых, хто прыйшоў тады у пасаўковых краінах, ну, маецца на увазе пасля распаду Савецкага Саюза. Вельмі коротко, маем 20, 22 хвіліны, мы мусім яшчэ пытанне 8. Не но зноў-таки кажу, Амерыка дбае пра свае інтарэсы так, як яна лічыць вот, прыярытэт. Таму, ведаеце, давайте я задам беларусам пытанне: як вы дбаеце пра Найджэрыю, ну, Нігерыю ці там падобную краіну? Ну, напэўна, ніяк. Чаму вы лічыце, што Амерыка, ну, павінна жыць прыярытэтам беларускіх інтарэсаў, а не сваіх нацыянальных? Ну, ясна, што не так. Тады палічылі, што прыярытэтам нацыянальных інтарэсаў, ну, з'яўляецца такая канфігурацыя. Прынамсі, вы памятаеце, украінцы і мы не пагадзіліся з тым, што павінен захавацца Савецкі Саюз. Усё зрабілі, каб вырвацца з абдымкам расійскай савецкай імперыі тады. Так што часам трэба, ну, рабіць насуперак Амерыкі. Дарэчы, вось калі насуперак Амерыцы, ці Беларусь павінна ўступаць у Еўрапейскі звяз? Пытанне з нашага чату на Ютубе. Ну, наша палітычная пазіцыя на гэты конт было заяўлена даволі даўно. Мы былі за тое, каб уступіць у НАТО, але ўстрымацца ад уступлення ў Еўрапейскі Саюз, ну, это з улікам Германіі, усяго таго, што мы ведалі і валодалі той інфармацыяй, это было для нас вельмі небяспечна. Это могло прывесці да нехороших вельмі вынікаў. Таму, а НАТО это прыярытэт, конечно, это. Але гэта змянілася наконт Еўразвяза. Усё ж такі Нямеччына тады была трошкі бадай іншай, чым цяпер. Цяпер Нямеччына дапамагае Украіне вельмі моцна. Моцна? Вы лічыце, это моцна? Ну, так лічаць эксперты, я тут толькі магу рэтрансляваць некаторыя меркаванні. Ну, ведаеце, я так не лічу, што Нямеччына дапамагае моцна. Прынамсі, узгаданы мной Пётр Кульба заявіў, што пры Меркель была фактычна знішчана германская армія, германскія збройныя сілы былі даведзены да вельмі кепскага стану. Вот, прынамсі, я неяк на ролик записываў наконт таго, як это год назад это ўскрылася, як нямецкія спецслужбы перадавалі расійскім спецслужбам ту інфармацыю, якую атрымлівалі ад брытанскіх і амерыканскіх спецслужбаў па сітуацыі ва Украіне. Вот вам ілюстрацыя таго, што рабілася ў Нямеччыне. Тады это назвалі несанкцыйным таким вот дзеяннем, несанкцыйнай перадачай інфармацыі. Я до этой поры сумневаюся. Я думаю, что просто калі это ўскрылася, ну, вырашылі это прикрыть, скажем так, под шпіёнскую дзейнасць. На самой справе, я думаю, это была сведомая палітычная праца по зліванню этой інфармацыі России. Спадар Юрый, яшчэ адно пытанне. Давайце вернемся зараз на беларускі падворак, на прынамсі некалькі пытанняў, а потым некалькі персанальных пытанняў вам ёсць. Як вы ацэньваеце ідэю пашпартоў новай Беларусі? Якраз учора аб'яднаны пераходны кабінет ці офіс Святланы Ціханоўскай вось абвесцілі пра тое, што, ну, паводле іх гэта нейкі зрух, што, магчыма, яны ў хуткім часе будуць выдавацца, трэба падаваць заяўкі, праўда, незразумела пакуль, якія профіты яны даюць. Ну, детки гуляются ў политику, гуляются ў фантики. Я не хотел бы нават это комментовать, это сумна, бо многие люди верят, что это вот серьезное робится палітычнае дзеянне, что это сур'ёзныя палітыкі. І, на жаль, гэтыя так званыя палітыкі, яны у 20-м годзе забяспечылі зачыстку беларускай тэрыторыі, зачыстку тыла для расейцаў перад уварваннем ва Украіну. Ну, не цалкам зачысцілі. Все роўна, як амерыканская разведка паведаміла трошки за год таму, што менавіта дзякуючы беларускім партызанам сарваўся захоп Кіева расійскімі войскамі. Дарэчы, я хацеў бы ўсіх беларусаў вот натхніць гэтым, што як бы зусім маленькія былі ў нас магчымасці, но наши беларусы зрабілі тое, магчыма, што войдзе потым у гісторыю як унікальны выпадак, калі вот воля, палітычная воля, гераізм асобных людзей выратаваў Украіну і, адпаведна, можа быць, Европу ад вялікай трагедыі. Вы назвалі гульнёю фанцікі гэта ідэя з пашпартамі. Тут вот вам пярэчыць таксама, што здаецца, у КХП БНФ, так, у вашай партыі гэта была ідэя, вы пачалі яе у канцы 90-х, ідэя грамадзянства БНР. А што з ёю сталася? І чым яна іншая? Это была ідэя яднаць людзей, якія стаяць на гэтых прынцыпах. Это же не было ідэя реально, что мы збіраліся выдаваць пашпарты, якія б мелі бы міжнароднае прызнанне, адпаведную юрыдычную сілу пры выкарыстанні. Это была сімвалічная ідэя аб'яднання людзей. І, дарэчы, я думаю, что вот вы зараз нагадалі, можа быць, прыйдзе час вярнуцца да этой ідэі з улікам той сітуацыі, якая есть у Беларусі і вакол Беларусі. Яшчэ чарговае пытанне таксама з твиттера, вельмі шмат вам іх было. Пытанне, пачакайце, зараз я згубіў гэтую думку і гэтае пытанне. Ну, давайте перайдзем пакуль да чарговага. Гэта пытанне наконт незалежных беларускіх медыа. У вас пытаюцца, ці сапраўды яны беларускія і сапраўды незалежныя і пра беларускія. Вы самі недавно узгадвалі пра слова СМІ, але вы казалі толькі пра Зянона Пазняка. Але ўсё ж такі Зянона Пазняка, ну, хіба што няма сваіх уласных сродкаў масавай інфармацыі, а што з іншымі? Ну, вот я узгадаў Германію, так? І не толькі я, вот один з былых генералаў СБУ украінскіх, здаецца, Мельніченко яго прозвішча, забыў, генерал-лейтенант, ён прыводзіў прыклады вот этой вот такой работы Германии супраць наших незалежных краін. И вот эта Германия фінансуе некаторыя СМИ, і як вы думаете, вот это СМИ, яны сапраўды самастойныя у правядзенні сваёй рэдакцыйнай палітыкі і самастойнае вызначэнне прыярытэту? Ну, я ж бачу, что не, я ж бачу, что это шмат гадоў гэтыя людзі, не буду называць один ресурс, но гэты чалавек кожнага свайго суразмоўцу выцягвае на тое: «А вот Зянон Пазняк там гаворыць, вся агентура, ну-ка давайте», и ха-ха-ха, вот это вот. Разумеется, это і адначасна запускае вот таксама такі фанцік, быццам бы чалавек стаіць на нацыянальных пазіцыях, такі фантик, что вот расскажите, у чым сутнасць беларускай нацыянальнай ідэі, кніжкі там выпускае. Хотя беларуская нацыянальная ідэя формуецца у 3-4 слова. Это незалежная, вольная беларуская Беларусь. Так, але ж ніхто не забараняе адказваць на такое пытанне яго на менавіта так. Я ведаю, каго вы маеце на ўвазе, вы гаворыце на хутчэй пра Змітра Лукашука з Еўрарадыё. Ну, але ён конечно, запрашае конечно. ўсіх гасцей, ён запрашае прыхільнікаў таксама Зянона Пазняка, напрыклад, Павел Усоў. Я думаю, што штотыдзень гасціць у гэтай перадачы набірае вельмі шмат праглядаў. Ну, конечно, калі б это было по-дубовому так, як лукашэнкаўскія СМИ паводзяць себе так у адны ворота, то это было б, ніхто бы не глядзеў. А так для этого, ну, это есть такі прынцып, яшчэ распрацаваны у гітлераўскай Германии, называется 40 на 60 ці 60 на 40, калі 60% даецца праўдзівай інфармацыі, нават напісана інфармацыя на карысць ворага, але 40, самый галоўны, даецца супраць. Вот могуць, як лукашэнкаўскія вот это СМИ, ці каля лукашэнкаўскія, на кожныя выбары казалі: «Лукашенко кепскі, Лукашенко кепскі, он такі сякі». І таму, каб Лукашенко зрабіць кепска, прыйдзе на яго выбары. Асабліва вот это красамоўна было ў 2004 годзе, калі быў незаконны, насупраць канстытуцыі, дзеючага заканадаўства рэферэндум па зняцці абмежаванняў на прэзідэнцкія тэрміны. Была вылучана такая ідэя: «Приди, скажи ему свое нет», на референдум, где полностью, это 2000, выборы 2001 года, уже показали, полностью уже идут фальсификации масштабные. И я памятаю, многие люди поверили, журналисты професійныя нават, и потым расчараванне писали у своих выданнях, что упали ў дэпрэсію, бо верылі, что вот калі яны скажут «нет» Лукашенку, то ён, значит, это Лукашенко вытре свою слезинку, значит, и подпорядкуется воле выборщиков. Таму, ну, вот такая тэхналогія сучасная, она працуе шмат гадоў. Недавно, вот, літаральна дзень назад, я глядзеў на расійском ресурсе Freedom интервью с Павлом Латушком. Слухайце, это дежавю нейкае было. Павел Латушка ужыў знову эту формулу «приди, скажи ему нет» на вот это вот 26 студня, то, что будзе адбывацца пасля ўсяго, что мы бачылі, вот это такого прессингу, такого, ну, террора, я не знаю, как это назвать. И ён заклікае, кажа, на канапе это горшы вариант сядзець. Ну, не павінны люди ходить туды, на это выбарчыя участкі, больш таго, подставляться, бо все роўна могуць знайсці прычыну, каб людзей схапіцца і потым. Спадар Юрый, 10 хвілін у нас засталося, а яшчэ тут пытанне мы не паспеем усіх задаць, але прынамсі адно, яно з чата на Ютубе. Я хуценька перакажу яго. Што за апошніх 30 гадоў ваша партыя, вы і Пазняк зрабілі супраць Лукашэнкі і чаму ваш лідар і вы, ваша партыя не былі рэпрэсаваныя? Ну, як я быў рэпрэсаваны, я ўжо рассказываў. Пяць разоў я быў на Акрэсціна, штрафы я уже не помню, колькі это мешки. Я быў збіты ў 2000 годзе, черепно-мозговая травма сярэдняй ступені была. Меня труцілі карбафосам на Акрэсціна, это, значит, распачалі справу, каб забраць у мяне дзіця, это афіцыйны дакумент, это можна знайсці гэта. Вот, наконт не было рэпрэсій. Але все 30 гадоў мы тады абсалютна дакладна вызначылі, Зянон Пазняк вызначыў, что рэпрэсіі будуць узмацняцца, будзе сціскацца вот это вот магчымасць палітычнай дзейнасці. Что магчыма было? Все это гады мы трымалі бел-чырвона-белы сцяг, мы хадзілі на Курапаты, мы стваралі мемарыял, мы ездзілі на Слуцкі збройны чын, мы ездзілі у Чэрвень, мы постоянно вели работу с нашими людьми. Мы адсочвалі реальную ситуацию с теми же выборами. Латушка учора ці заўчора ён гаворыць, што у 20-м годзе большыня людзей супраць Лукашэнкі выступила. Ну, навошта ж такую неправду казаць? У 2001 годзе мы уже назіралі на выбарчых участках, мы мелі поўную інфармацыю. Лукашенко прайграў з вялікім трэскам номенклатуршчыку Ганчарыку. І все это, глядзіце, зараз забаранілі сцяг, забаранілі нават вокліч «Жыве Беларусь». Мы шли, я бы мог, вот, дарэчы, мы шли от гадзінніка завода на Курапаты со сцягамі і з воклічамі «Жыве Беларусь». Я бы мог, есть у меня два видеозаписа ментовские, калі меня судили, представили у суд, где мне перед гэтым превентивно менты пагражалі там штрафами, отсидками и всем остальным. Вот это увесь час мы были под этим прессингом. У той час, калі некаторыя людзі працавалі міністрамі у Лукашэнкі, атрымлівалі у капертах двойную зарплату, а некаторыя рабілі бізнес і рассказывают цяпер, апозіцыянеры рассказывают, як яны дурачку Лукашенко подкладывали проекты указаў, выгодныя для іх, і он подписывал. У той же час Лукашенко малайчына душыў свядомых. І вот эти люди зараз их цягаюць по многих незалежных ресурсах. І вот 26 яны сабраліся, дарэчы, разам будуць яшчэ нейкую імпрэзу рабіць у дзень гэтай фактычна трагічны дзень для беларускай дэмакратыі, незалежнасці. Вот это шабас адбываецца. Вы маеце на увазе А канферэнцыю ў Варшаве, прысвечаную як бы, ну, так званым выбарам? Ну там, ну, уявіце сабе, калі б Лукашенко вісельні паставіў, шыбеніцы і людзей вешаў там бы, яны бы таксама зрабілі эту п'янку-гулянку где-нибудь у этом самом респектабельном этом варшавском ресторане насуперак воле это самое Лукашенки. Яны нават не разумеюць абсурдна, што яны робяць, эти людзі. Спадар Юрый, мала вельмі часу, я буду прасіць вас па хвіліне адказваць на кожнае пытанне. Скажыце, пытанне з чата нашага YouTube каналу, ці, ну, вельмі гіпатэтычнае, ці можа беларуская армія стаць асновай, на якую падчас рэвалюцыю вось могуць апірацца беларусы? Ну, пытанне, я ведаю адказ на это пытанне. Я бы не хацеў бы зараз у прамым эфіры, бо не толькі слухаюць наши прыяцелі, але і ворагі, адказваць. Я хочу сказать так: у беларускім грамадстве бальшыня беларусаў сёння за Беларусь. А тое, што меншасць валодае зброяй, валодае арганізаванасцю і рэпрэсіўнай машынай, гэта, ну, не новая з'ява, выключна беларуская з'ява, это было ў многіх краінах свету. Мы назіралі, прынамсі вот недавно мы назіралі ў Сірыі, дзе меншасць валодала зброяй, валодала кантролем над краінай, як хутка это все это абрынулася. Таму галоўнае, каб вот эта большасць яна захавалася ў Беларусі, яна існавала, і ў пэўны момант это будзе вырашальным фактарам. Давайте напрыканцы, у нас яшчэ ёсць, я бачу, где-то 5 хвілін, некалькі такіх асабістых пытанняў. Людзі цікавяцца, ці прайшла ваша адаптацыя пасля міграцыі. Я нагадаю, што вы уже, здаецца, 4,5 гады жывеце у ЗША. І чым вы займаеце ўвогуле ў Амерыцы? Ну, я працую, бо ў Амерыцы, каб жыць, трэба зарабляць, не толькі ў Амерыцы. Трэба зарабляць грошы. А у той же час, ну, прынамсі, я выбраў такую працу, дзе я працую, пачынаючы 14:30 моя праца, вот, до 10:30, а гэтыя гадзіны ранішнія для кантакту з Беларусю і беларусамі у Европе. Конечно, мы кожны дзень, это для палітыка важно, кожны дзень. Жывем у інфармацыйнай прасторы, мы робім аналіз, мы абмяркоўваем, мы сустракаемся з тымі людзьмі, якія могуць даць карысную інфармацыю ці на якіх мы можам паўплываць. Бо вельмі важна, каб жыла палітычная сіла, якая можа у вызначаны момант даць тую формулу паводзінаў для беларускага грамадства, якая павінна быць. Як это было у 90-91 годах, калі наша невялікая апазіцыя в Верховном Совете, 30 чалавек, это менш за 10%, была вырашальнай у прыняцці рашэння незалежнасці. Мы это пытанне поставили, мы это пытанне акуратна вельмі і дакладна, скажем так, практычна абгрунтавалі і рэалізавалі. Таму вы паглядзіце, што робяць заўжды такія дыктатары, як у Савецкім Саюзе было: не дапусціць, каб існавалі людзі, якія разумеюць палітычныя працэсы, якія маюць досвед палітычны, маюць здольнасці палітычныя і, ну, адпаведна, ў пэўны момант гэтыя людзі зробяць сваю працу. Конечно, ім трэба, каб былі такія, якія, ну, нічога не разумеюць. Ну, выбачайце, я, может быть, ролик запишу. Ну, як бы три слова Светлана Тихановская на святкаванне Нового года Зеленская. Ну, у трых словах там пять палітычных памылак, калі это. Ну, можа, не яна писала, или, ну, какая розніца? Мы вельмі далёка адышлі. А кім вы працуеце ў Амерыцы? У сэнсе, Я працую, як бы так сказать, это можно быть нават рабочая специальность, отдел тэхнічнага контроля у медицинской компании под микроскопом, значит, проверяю якасць гэтых вот микродеталей. Калі это, ведаеце, я настолько счастлівы, я помню, наколькі цяжка было працаваць на пасадзе, скажем, я і намеснікам дырэктара працаваў у двух, у тым ліку дзяржаўнай структуры, калі адказнасць велізарная, а тут працуеш, ну і атрымліваеш і задавальненне ад працы, ад заробку і ад таго, што ты маеш шмат часу і разважаць, і атрымліваць інфармацыю. То есть это вот знайшоў самы такі нармальны сабе выход в этой ситуации. І апошняе пытанне, паколькі мне рэжысёр вяртае да рэальнасці, што нам такі 1,5 хвіліны засталося. Скажыце, галоўны міф пра Злучаныя Штаты, які разбурыўся пасля пераезду туды. Ну, мне не было міфу пра Злучаныя Штаты, бо я ў першы раз патрапіў у 93 годзе, як быў запрошаны беларускай дыяспорай, і вельмі много было мне патлумачана. Больш таго, у 90 годзе я вучыўся ў Брытаніі, у Ковентры месяц на постдыпломнай адукацыі. Там таксама гаварыў, па-перша, вучоба дала вельмі много тлумачэння, а па-другое, много дала, расказала дыяспора. Тое самае і тут. Моя сестра тут уже давно, таму у меня ніякіх стэрэатыпаў такіх ці скажу уяўлення не было. Яшчэ ў 93 годзе было ясна сказано так: Амерыка цяжка працуе, і бальшыня людзей жыве, вобразна кажучы, ад зарплаты до зарплат. Ну, можа, не так, як у нас, вот, конечно, тут і ўзровень зарплаты іншы, і умовы, узровень жыцця іншы. Ну, гэта так. Дзякуй вялікі, спадар Юрый. Я нагадаю нашым гледачам, што гэта была бадай першая частка, таму што вельмі шмат пытанняў мы не здолелі задаць спадару Юрыю. Сёння маім госцем са Злучаных Штатаў быў былы дэпутат Вярхоўнага Савета Беларусі, сябра руху «Вольная Беларусь» Юрый Беленькі. А для вас у Празе працаваў я, Дзмітрый Гурневіч. Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай. Дзякуй.